Вас вітає інформаційна служба телеканала МКТБ і я, Ірина Габрукович. У ефірі новини «Час мясцовый». Сёння ў выпуску. Бюджет района на 2025 год захавае сацыяльную накіраванасць. Планы і задачы на будучы год абмеркавалі падчас сумеснага пасяджэння райвыканкама і раённага савета дэпутатаў. Час навагодніх цудаў і прыгод. У Палацы культуры адбылася традыцыйная раённая ёлка з казачным прадстаўленнем, віншаваннямі і падарункамі. Каб святы прайшлі без надзвычайных сітуацый, саветамі па мерах бяспекі падзяліліся супрацоўнікі МНС і Дзяржэнергагаznaгляду. Бюджет Маладзечанскага района на 2025 год захавае сацыяльную накіраванасць. На мінулым тыдні адбылося сумеснае пасяджэнне райвыканкама і раённага савета дэпутатаў. Абмяркоўвалася сацыяльна-эканамічнае развіццё рэгіёна, асноўныя напрамкі работы і мэты на будучы год. Сярод задач на 2025 рост вытворчасці, далейшае павышэнне ўзроўню заработнай платы, павелічэнне інвестыцый, рост аб'ёму будаўніча-мантажных работ, павелічэнне тавараабароту. Таксама важна падтрымліваць стабільнасць працы арганізацыі ў частцы забеспячэння кадрамі. Што датычыцца бюджэту на 2025 год, то амаль 83% расходаў прадугледжана на сацыяльную сферу. Всего объем доходов бюджета района безвозмездными поступлениями составит 331,5 миллиона рублей. Из областного бюджета бюджету района предусматривается безвозмездное поступление в сумме 43,6 миллиона рублей, в том числе дотация 43 миллиона рублей. Уровень дотации в объеме доходов бюджета составит 13%. Собственные доходы к проекции консолидированного бюджета района на 2025 год прогнозируются в размере 287,7 миллиона рублей. С ростом к ожидаемому исполнению 2024 года на 35,4 миллиона рублей. У пасяджэнні прыняў удзел міністр антыманапольнага рэгулявання і гандлю Беларусі Аляксей Богданов. Ён звярнуў увагу на забяспечанасць насельніцтва якаснымі таварамі і паслугамі. В Молодеченском районе выполняются все доведенные показатели с точки зрения розничного товарооборота, социальных стандартов. Хорошо работают все руководители. Ну а то, на что необходимо обращать внимание в моменте, потому что ситуация меняется в целом, то, конечно, это наличие широкого ассортимента качественной плодовочной продукции. Это и картофель, которого мы производим очень много в нашей стране, должен быть правильного, хорошего качества и правильной калибровки. Это и лук должен быть соответствующего и калибра, и соответствующего обработки, и сортировки, и качества. И в целом те товары, к которым мы привыкли иметь каждый день на полке магазина, в широком ассортименте должны находиться на полках. Почему мы на это обращаем внимание именно сейчас? Не секрет, что наши восточные соседи имеют с нами достаточно серьезный сегодня диспаритет цен. Там дороже. И некоторые производители пытаются больше отгрузить на экспорт где-то в ущерб белорусскому рынку. Этого недопустимо. Мы этого, конечно, позволить не можем. Поэтому ведется постоянная работа по контролю за обеспечением внутреннего рынка всей широтой производимой у нас продукции, за соблюдением ценообразования и, безусловно, качества находящейся на полке продукции и отсутствия просроченных товаров. И Министерство антимонопольного регулирования, и местные органы власти работают здесь, и депутатский корпус работают здесь плечом к плечу, вместе обеспечивая этот контроль и общественный, и, соответственно, административный. Таксама у канцы снежня у міністэрстве падпісана пагадненне аб прадаўжэнні на першы квартал будучага года магчымасці атрымання асобнымі катэгорыямі насельніцтва сацыяльнай зніжкі. Яе прадстаўляюць 14 гандлёвых сетак. Суб'екты гандлю такім чынам аказваюць падтрымку насельніцтву, даючы зніжку ў памеры до 10%. Хороший получился проект, наиболее популярный у наших потребителей. Отмечу, что за этот период времени уже выдано более 2 миллионов социальных карт. Размер скидки приблизился к 100 миллионам рублей. В эту скидку попадают именно социально незащищенные слои населения. И размер, предоставляемый от торговли, именно от торговли скидки, составляет 10%. Поэтому, конечно, акция популярная, ей пользуются многие граждане нашей страны, подпадающие под эту категорию, и это лишний раз подчеркивает заботу
нашего государства о тех людях, которые по той или иной причине попали в такие вот сложные ситуации. Мы никого не бросаем и никогда не бросим в беде. Конкурс грамадзянскіх ініцыятыў стартаваў у Мінскай вобласці. Ініцыятарамі могуць стаць жыхары рэгіёна пры падтрымцы раённых або гарадскіх саветаў дэпутатаў. На конкурс падаюцца праекты, якія накіраваны на паляпшэнне якасці жыцця, у тым ліку добраўпарадкавання населеных пунктаў. Камісія будзе ацэньваць актуальнасць, прадуманасць і паслядоўнасць дзеянняў па рэалізацыі, а таксама адпаведнасць запланаваных мерапрыемстваў асноўнай ідэі. Не менш важны чаканы сацыяльны, эканамічны і экалагічны эфект, а таксама уцягнутасць мясцовых жыхароў, органаў самакіравання і арганізацый. Таксама ў прыярытэце інавацыйнасць падыходу, захаванне прынцыпу гендэрнай роўнасці, уцягнутасць людзей з абмежаванымі магчымасцямі і іншых груп насельніцтва. Тэрмін падачы праектаў па 27 студзеня будучага года. Праекты, якія прайшлі папярэдні разгляд у абласным савеце дэпутатаў, будуць дапушчаны да конкурснага адбору. Пераможцы атрымаюць фінансавую падтрымку на рэалізацыю сваіх ідэй. Ініцыятар таксама павінен забяспечваць сафінансаванне ў памеры не менш за 10% ад агульнай сумы. Час навагодніх цудаў і прыгод. У Палацы культуры адбылася традыцыйная раённая ёлка з казачным прадстаўленнем, віншаваннямі і падарункамі. У атмасферу вясёлага свята акунулася і наша здымачная група. Калі дзяцей папрасіць падабраць сінонімы да словазлучэння Новы год, то яны будуць узгадваць шмат прыемных рэчаў і дзеянняў. Канікулы, снег, экскурсіі, Дзед Мароз і Снягурка, феерверкі, а яшчэ казкі і падарункі. Для тых, хто трапіў на раённую ёлку ў Палац культуры маладзечна, арганізатары пастараліся стварыць тую самую казачную аўру свята яшчэ ў фае установы, дзе дарослых і дзяцей віталі казачныя персанажы. Я готовил костюм волка, готовил с мамой. Мне здесь очень нравится, здесь очень много фотозон. Я закончил хорошо вторую четверть, получил хорошие оценки. И на каникулах поеду с родителями, бабушки и дедушки. Запрашальныя білеты на раённую ёлку атрымалі дзеці са шматдзетных, апякунскіх, прыёмных сем'яў, таксама тыя, хто найбольш праявіў сябе ў творчых і інтэлектуальных конкурсах, на спартыўных спаборніцтвах, актыўна ўдзельнічаў у валанцёрскім руху і грамадскім жыцці. Усіх удзельнікаў свята павіншаваў старшыня маладзечанскага райвыканкама Павел Губко. Глядя сегодня на вас, таких молодых, активных, креативных, талантливых, мы, взрослые, абсолютно уверены в нашем завтрашнем дне. Я хочу пожелать, чтобы Новый год был для вас успешным, чтобы у вас были новые яркие достижения, новые яркие победы. Я желаю вам весело провести зимние каникулы и, конечно же, я желаю, чтобы Дед Мороз исполнил все ваши желания. Сучасным дзецям казачныя гісторыі ў сучасным афармленні. У Палацы культуры, дарэчы, навагоднія прадстаўленні ніколі не паўтараюцца. Сёлета казачны сюжэт увасобілі работнікі установы на чале з рэжысёрам Таццянай Тарасавай. Прычым дзеці сталі не проста гледачамі, а самымі непасрэднымі памочнікамі для добрых персонажаў. Репетировали мы долго, достаточно долго. Начинали еще с конца октября, даже начала ноября, да, долго. То есть по ролям все репетировали, слова учили. А потом уже начали с постановками танцевальными заниматься. В основном у нас все работники наши штатные участвуют в этом представлении. Сегодня мы спасаем Новый год, потому что злая черная колдунья похитила волшебный шар Деда Мороза. И мы, конечно же, отправимся в путь на поиски мудрой змеи, прям в пещеру, чтобы она нам помогла спасти Новый год. Ну и, конечно же, после мы его обязательно спасем. Научим ребят, чтобы они были дружными, веселыми и победили зло. И чтобы наши мышата стали добрыми. Вот такая вот чудесная история у нас сегодня будет. Мяу! Зразумела, што казцы дабро перамагае зло і чароўны шар жаданняў вяртаецца дзецям, і Новы год прыходзіць у свой час. Светлых хвілін зімовай казкі ў юных маладзечанцаў будзе шмат. Канікулы толькі пачынаюцца, а акцыя «Нашы дзеці» будзе доўжыцца яшчэ да сярэдзіны студзеня наступаючага года. Алла Маркелова, Алексей Андраевский, МКТБ.
Беларускі чырвоны крыж праводзіць дабрачынную кампанію «Ёлка жаданняў». Гэты навагодні праект стаў традыцыйным. Усе жадаючыя могуць прыняць удзел у зборы падарункаў для дзяцей, якія знаходзяцца ў цяжкай жыццёвай сітуацыі, а таксама для пажылых людзей. Валанцёры ўручаць падарункі адрасатам. Унесці свой уклад можна до 15 студзеня. Маладзечанцы могуць звярнуцца ў раённую арганізацыю Чырвонага крыжа. Мы выезжаем по месту проживания детей с инвалидностью, с Дедом Морозом и Снегурочкой и вручаем им подарки. Хочу также подчеркнуть, что к этой акции подключаются волонтеры. Все, кто желает принять участие в акции «Ёлка желаний» Белорусского Красного Креста, а также от всей души, могут приносить подарки в офис Красного Креста по адресу улица Притыцкого, 7А. Среди подарков могут быть наборы конфет, сладкие наборы, игрушки для детей, развивающие игры, канцелярские товары, санитарно-гигиенические наборы для одиноко проживающих граждан. Новы год і каляды – доўгачаканыя святы, аднолькава любімыя дзецьмі і дарослымі. Але згодна статыстыкі, у гэты перыяд заўсёды застаецца высокая рызыка атрымаць траўмы ці стварыць надзвычайную сітуацыю дома або на вуліцы. Размова ідзе пра пажарную бяспеку. Супрацоўнікі МНС і Дзяржэнергагазнагляду праводзяць прафілактычныя мерапрыемствы з насельніцтвам, падчас якіх нагадваюць жыхарам, як правільна ўстанаўліваць навагоднія дрэвы і ўпрыгожваць іх электрычнымі гірляндамі, як карыстацца піратэхнічнымі вырабамі, каб ад запуску феерверкаў не было пацярпелых. А паколькі на Новы год усіх чакаюць вялікія выхадныя, то каб гэтыя дні прайшлі не толькі весела і цікава, але і бяспечна, не варта забываць пра элементарныя правілы асабістых і калектыўных паводзін у быце. При подключении елочных гирлянд и световых иллюминаций необходимо использовать елочные гирлянды, иллюминацию заводского изготовления, сертифицированную. При подключении гирлянд обращайте внимание на целостность изоляции, для того, чтобы она была монолитной, без повреждений, особенно в местах подключения электрических лампочек. При подключении иллюминации елочных гирлянд располагайте их на высоте, недоступной для детей. И не разрешайте детям самостоятельно подключать елочные гирлянды. Для подключения световых иллюминаций, елочных гирлянд необходимо использовать устройство защитного отключения с дифференциальным отключающим током не менее 30 мА. Этот прибор обезопасит вас и днем, и ночью всех ваших домочадцев. Не оставляйте включенное электрооборудование без присмотра, не перегружайте электрическую сеть. Хотелось бы напомнить вам небольшие правила запуска пиротехнических изделий, в частности фейерверков. Если при запуске фейерверка, в первую очередь, он у вас по каким-то причинам не выстрелил, не запустился, в течение 10-15 минут к нему нельзя подходить. Подождите некоторое время. После этого затушите его или снегом, или песком. Далее ставьте на несколько часов в воде. После этого утилизируйте. Ни в коем случае нельзя утилизировать фейерверки в костре. Покупаемые пиротехнические изделия только в специализированных магазинах. Всегда просите к ним инструкцию на белорусском или русском языках. Гадзіннікі адлічваюць хвіліны. Штогод у 10-й гімназіі «Маладзечна» праходзіць конкурс на лепшыя навагоднія сувеніры і атрыбуты. Сёлета журы прапанавала вучням змайстраваць гадзіннікі. І дзеці, не без дапамогі дарослых, далі волю сваёй фантазіі. Усе вырабы сталі асновай для цікавай экспазіцыі на першым паверсе установы. А яшчэ тут прапануюць сустрэць Новы год у савецкай кватэры мінулага стагоддзя. Экспанатамі часоў мінулых падзяліліся педагогі і іх выхаванцы. Таксама дзеці на майстар-класах навучыліся вырабляць гірлянды, ланцужкі і ліхтарыкі з каляровай паперы і выцінанкі сняжынкі. Святочны настрой будзе панаваць у гімназіі яшчэ не адзін дзень. Рэдакцыя маладзечанскага тэлебачання віншуе тэлегледачоў з надыходзячым Новым годам. Дзякуй, што вы з намі. Няхай 2025 для кожнага з вас будзе напоўнены шчасцем, каханнем, здароўем, дастаткам, сямейным дабрабытам. Прынясе масу пазітыву і прыемных падзей. Спадзяёмся, што ў наступным годзе мы ўсе станем больш шчаслівымі. Заставайцеся разам з намі і да сустрэчы ў Новым годзе.